Нарешті уся сім'я у кадрі. А то вже стомилися. Так, я сказав, уся сім'я. Садись, садись. Уся сім'я. Ось. У апошніх відео було занадто шмат інформації, тому на гэты раз буде таке легке, весеннее, сімейне відео. Усіх вітаю, мене звуть Ваня, і сьогодні ми з вами у городі Явата. Явата – гэта мястэчка блізкае да Кіёта. Таму тут ёсць і старыя храмы, і сады ў традыцыйным стылі, музеі, але турысты сюды не даязджаюць. Ну тут і без турыстаў людзей хапае. У Яваце знаходзіцца вось такая прыгожая алея з дрэвамі з сакуры. А цяпер якраз пік квітнення, таму шмат мясцовых, ну і жыхароў суседніх гарадоў. Даўжыня алеі 1400 метраў, сапраўды прыгожае месца на перасячэнні трох рэк – Кацура, Удзі і Кідзу. Мы тут былі у 20-м годзе, 21-м быў каранавірус, таму было ціха, спакойна. Зараз каранавірусу, як кажуць, няма, таму зрабілі платны ўваход, крамы з ежай, лодкі. Не захотела меня пускать спочатку. Кажу, что такое? Ну давай. Куда я тут? Сакура Мацури. Ну давайте гулять. Поцеловать. Сакура ўжо крыху зелянее. Яшчэ некалькі дзён, і мы не паспелі. А сёння пятніца, працоўны дзень, бачыце, колькі людзей? Цэлы натоўп. Вясна. Надвор'е класнае. Калі мы прачнуліся, калі выязджалі, было так, даволі халодна. Таму я апрануўся так па-сур'ёзнаму. А цяпер весь цяку. Дарэчы, можете нас павіншаваць, а мы вас. Бо каналу роўна 2 гады. Спачатку год канал быў рускамоўным, потым год беларускамоўны. Ну а 3-й год будзе японскамоўны. Жартую. Дарэчы, самае першае відэа было якраз пра сакуру. І гэтае месца, гэта алея таксама трапіла ў некаторыя кадры. Так што можаце паглядзець, наколькі змяніўся стыль, я, сям'я і гэтак далей. Не, я люблю сасіскі на прыродзе. Але я не разумею, навошта ставіць гэтыя палаткі насупраць вось сакуры. Бо месца тут хапае і туды, і сюды, і там, і тут. Все ж такі людзі прыходзяць сюды зрабіць прыгожыя фотаздымкі ці відэа. А тут гэтыя палаткі. Ды і вясну хочацца панюхаць, а не мяса з рыбай, так? Ну, зараз паглядзім, чым нас тут кормяць. Лешик, а ну-ка, некалькі слов фанатам. Без протокола. Да. Не да, а так. Мы ось думали ехать,
разом не ехать, и там справа есть. И она каже, не, поеду, на некальких один поеду, там траплю у кадр. А сенс? Сидеть молчить. Вот ты бы так дома молчала, а то шкарпетки прибери, посуд помой. Ух ты, який джентльмен. Аньки, принеси, Аньки. А ты не подслухивай. Б. Бартер. Ну-ка покажи. Вау. А чому такі незадоволені? Ось так виглядає алея збоку. А ми зараз пойдемо підніматися ось на ту гору. Ну, гору, узгорок. Там так само є сакури, бачите, такі плямби різнокольорові. Насупроть чыгуночной станции стоїть ось такий помник, бюст. Як ви думаєте, що це за дядька такі? Дам вам подсказку. Вулиця у гонор Эдисона. Тому що це Томас Эдисон, відомий американський новатор. Чому він тут стоїть? Да ще й вулиця в його гонор названа. Короче, історія цікава. Эдисон, він же там придумав лямпочку електричну. І ось коли я її розпрацьовував, шукав матеріал для ніті, нейкої внутрі лямпи. Ось. І вирішив, ну, прийшов до виніку, що самий перспективний матеріал – це бамбук, ніті з бамбуку. Ось. І тому замовив з різних місців бамбук. І найліпший отримався ось з цієї гори, ну, ми зараз будемо де її підніматися, города Явата. Тому японці місцеві тут вельми ганоряться цим фактом, ну, закликають тим самим туристів, що ось тут самий якісний бамбук, де ще ось глядите Едисон. Едисон, мабуть, і не пам'ятає вже, откуда ми бамбук привезли. Як я вже сказав, що туристів тут не шмат, але ну, спробують закликати і роблять акцент менавіта на бамбук. Ось. Подняться на гору можна і пешу, і вона невисока. Але ми, буржуї, поїдемо на кейблкар. О, який самурай, поглядите. Все, нарешті ми піднялися на гору, де знаходиться храм, вельми знакомитий у Кіото. Такий знакомитий, що я забув назву. Івашімідзу Хачимангу. Ось. Старожитний храм був заснований у середині 9 століття. І його тут часто навідували і сьогуни, і навіть імператори, і вояри. Ось. Чому така повага? Бо божество, якому поклоняються у цьому храмі, ну, відказувало за оборону Кіото, імператорської сім'ї, ну, і Японії в цілому. Ось. І тому цьому божеству моляться і навіть і тепер. Ось такі стріли тут продають не просто так. Вони зв'язані з легендою, яка каже, що у 13 столітті напали на Японію монголи і з бамбуків на этой горы
зрабілі стрэлы. Запусцілі і атрымаўся такі вельмі моцны вецер, які разбіў флот манголаў. А вецер як называўся? Правильно. Камікадзе. А вось гэта той лес, мабыць, той лес, адкуль Эдісон атрымаў той самы бамбук. Самы якасны, кажуць мясцовыя. Ну, поверым. Ёшка здесь мы пайшла штосьці купляць. Зараз паглядзім, што. どうですか？これもちょっと大きめに入ります。この木ですから。 Ну, покажи, что ты купила. タケノコ Такеноку, я ведаю, что такеноку. 食べるものですね。 Гэта трэба есці. Гэта ежа бамбуковая. Я вам казаў, што Явата блізка да Кіёта. Ну, а зараз і пабачым, наколькі блізка. Ну, ось там Кіёта. А я ось ужо вежу бачу. Таксама адсюль можна пабачыць і тую алею, дзе мы з вамі ўжо былі. Зараз наша матуля нас пакіне, поедзе там. Справы ёсць у яе. А мы пойдзем у зоопарк. Не, туды. Тут. ちょっと待って、ババ。よかった。 Анька, ну ты зараз зноў яго страціш. 本当やった。ってな、割れちゃうかもしらへんで。 Так, сынок, так. Спускацца мы вырашылі ўжо пешшу. Нікога няма, ціха, толькі птушкі спяваюць. Папараць кветка вось там за спіною. І бамбук. Зайшлі ў краму. Хочу вам показаць, што падчас квітнення сакуры ў Японіі з'яўляюцца вось такія розныя слодычы з сакурай, са смакам сакуры. Розныя. Вось покі, нават чыпсы. Вось чыпсы з сакурай ёсць. І гэта толькі вось на гэты перыяд, 2-3 тыдні. Всё, потым гэта ўсё знікае. Вось бачыце, так? Цікава. Вау. Мятла ў яго такая самавітая. Ну, карацей, тут не зоопарк, а нейкі птушка-парк. Я пакуль, акрамя павлінаў, нікога і не бачу. А раней былі, мы тут ужо не першы раз. Все. Дзеці пабачылі парк. Выходим з зоопарка і трапляем у звычайны парк. Ну, я зразумеў. Бачите, як прыгожа. Давай, Анька, на тебе глядеть миллионы. Не соромься семью, а?
Не, гэта все прычыны такія, несур'ёзныя. О, і ты хочаш, ну давай. Юрий, 前できたね。 Давай. Опа. Пошел. Ну, давай. 大丈夫。 Да ты мощный, не хвалюйся, давай. 舐める。Ну, вось такое відэо атрымалася. Не вельмі я люблю влогі і рабіць, і глядзець. Ну, калісьці трэба разбаўляць сур'ёзныя ролікі вось такімі сямейнымі відэа, так? Нагадваю, каб летом канал не спыняўся, я прашу у вас дапамогі. Все спасылкі ўнізе. Калі вам спадабалася гэтае відэо, ставьте вялікі палец уверх, пішыце каменты, подписывайтеся и бейте в звон. Ну а пакуль... Окей. Эй, Окей. давайте разом. Раз, два. Ну а пакуль... Окей. В камеру гляди. Окей.